Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Гэтага майго сённяшняга суразмоўцу ведаюць многія пакаленні журналістаў. І вось пачну з цытаты. Мова паняцце шматграннае. Так, літаратурная форма павінна панаваць у грамадстве, але ж нельга скідваць з рахункаў носьбітаў дыялектаў. Гэта кангламерат дыялектаў, скарбонка літаратурнай мовы. Таму не падзяляю думку пра знікненне мовы. Выйдзеце на вуліцы і пачуйце, як мы гаворым. Вот гэта раіць мой сённяшні суразмоўца, беларускі мовазнаўца, журналіст, загадчык кафедры медыялінгвістыкі і рэдагавання факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, прафесар Віктор Іўчэнкаў. Вітаю, Віктор Іванович. Вітаю вас, дзякуй. Віктор Іўчэнкаў, беларускі мовазнавец, журналіст, загадчык кафедры медыялінгвістыкі і рэдагавання факультэта журналістыкі Белдзяржуніверсітэта, доктар філалагічных навук, прафесар. Нарадзіўся ў Кобрынскім раёне Брэсцкай вобласці, скончыў Брэсцкі дзяржаўны універсітэт імя Пушкіна, аспірантуру Інстытута мовазнаўства імя Коласа Акадэміі навук БССР. З 1989 года выкладаю ў БДУ. Павышаў кваліфікацыю ў Злучаных Штатах Амерыкі, Польшчы, Швецыі, Францыі. Заснаваў у Беларусі навуковую школу дыскурснага аналізу СМІ. Мой суразмоўца, аўтар вялікай колькасці навуковых і метадычных прац, матэрыялаў па праблемах адукацыі, навукі і выхавання, артыкулаў па пытаннях правапісу. Віктор Іўчэнкаў – адзін з распрацоўшчыкаў праекта новай рэдакцыі правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Ён лаўрэат прэміі імя Печеты, а таксама прэміі Беларускага саюза журналістаў «Залатое пяро». Віктор Іванович, пачнём з вашай цытаты, якую мы на пачатку агучылі. Некалькі слоў пра тое, што знікненне мовы нам не пагражае. Дзякуй вялікі, Навум Яковлевич. Сапраўды вы падымаеце вельмі актуальную тэму. Калі ёсць такія, як быццам, меркаванні, што вось беларуская мова знікае, што вот літаратурная мова, дзе яе пашукаць і так далей. Сёння моўныя працэсы нейкай ступені характэрныя для ўсіх краін свету. Што я маю на ўвазе? Тыя рысы ці тыя акалічнасці, якія мяняюць мову. Перш за ўсё, зразумела, гэта тое, што мова стала больш дэмакратычнай. І вот калі ўзяць літаратурную мову, на якой пісаць павінны і журналісты, і пісьменнікі, перш за ўсё гэта, то трэба сказаць, што мы адышлі ад таго стандарту, ад таго нейкай клішаванасці, якая была ў журналістыцы 20-го стагоддзя. Любая літаратурная мова грунтуецца на пэўных дыялектах. Тая рыса характэрная ці нейкая асаблівасць дыялекту, яна можа перайсці ў літаратурную мову, а можа і не перайсці. Вот паглядзіце, у нас, напрыклад, дзейнічае закон недасімілятыўнага акання. Здаецца, калі мы говорим там вода, там молоко, вот это аканне, да, здаецца, хай бы было б дысімілятыўнае, як, напрыклад, там на Гомельшчыне, але, бачыце, трапляе ў літаратурную мову недасімілятыўнае. Тому што мы не можам вывець там, як вот носьбіт дыялект, выда, вот это «и» з прыгукам «а». А в літаратурную мову трапляе тое, што найбольш інтэгруе грамадства, што найбольш становіцца такой рысай, што называецца абагульненай. І так можна прайсціся па ўсіх ці фанетычных, ці марфалагічных рысах. Таму скарбонка увогуле любой мовы – гэта дыялекты. Вось калі вы зачытвалі словы пра тое «выйдзе на вуліцу і пачуй, як мы гаворым», у нас яшчэ адна ёсць асаблівасць. Акрамя вот уплыву дыялектаў, ці так можна сказаць, скарбонкі дыялектаў на тое, каб літаратурная мова развівалася, яшчэ адна рыса ёсць. Гэта тое, што мы называем дзяржаўным двухмоўем. Вот выйдзе на вуліцу і пачуеш трасянку. Ну, сапраўды, у такім, можна сказаць, інтэлектуальным асяродку трасянкі, канешне, не пачуеш. А вось калі гаварыць пра побытавую мову, пра мову вуліцы,
то ўсё ж такі для беларуса ўсё ж такі двухмоўе гэта не раскоша, а это вялікая адказнасць. І калі ты хочаш правільна гаварыць ці па-руску, ці па-беларуску, то ў галаве ўжо утрымліваеш ты ці іншыя манеру вот эту гаварэння і гэтак далей. А вы прислухайцеся, калі ласка. І там і дзеканне, і цеканне, і як быццам чалавек гаворыць па-руску. Вось дай такую ему фразу, каб ён сказаў: «Дядя і тётя сидели в тени деревьев». Да некаторы лагапед трэба для того, каб ён вымовіў ось у нашым беларускамоўным асяродку правільна вот эту рускую фразу. Але як бы там ни было, ўсё ж такі карані мовы, ці той асяродак сацыяльны, у якім выхоўваўся чалавек, у якім атрымліваў адукацыю, ён усё роўна накладае адбітак. Мне яшчэ пра адзін аспект хацелася пагаварыць, таму што вот ваша калега Аксана Безлепкіна, якая была у нас на праграме, яна гаварыла пра тое, што вот толькі 4% моў існуюць у інтэрнэце. І вот адна з гэтых моў беларуская мова. І вось вы таксама гаворыце, нібыта пацвярджаеце гэта вашай цытатай. Існуюць беларускамоўныя сайты, чаты вядуцца па-беларуску. Вось яна тая крыніца не толькі выжывання, але і развіцця мовы. Сапраўды, это так. Вот эта лічба 4%, здаецца, яна вельмі маленькая насамрэч. А калі паглядзець у маштабах ввогуле існавання моў у свету, то атрымліваецца, што вельмі вялікая. Сапраўды, такія займаюць першае, там, другое ці якое месца. Это мовы, якія геаграфічна вельмі пашыраны. Это англійская, зразумела, это кітайская, это, там, напрыклад, руская. І вот у гэтых 4%, ну, это в Вікіпедыі ўзята з Вікіпедыі эта лічба, нават калі не справа ў гэтых колькасці працэнтаў, а справа ў тым, што калі вось так з уласнага вопыту сказаць, я для сябе такую заўважыў даволі зноў жа займальную вельмі адметнасць, што якраз у інтэрнэце беларуская мова больш пашырана, і галоўнае, што это ад моладзі ідзе. Разумееце, калі чалавек свае, можа быць, і не зусім удалыя вершы, а я вот бачу па сваіх студэнтах, да, размяшчае, можа там сапраўды вот это ёсць это і трасянка крыху і так далей, але ён імкнецца якраз выйсці ў прастору і вот это паказаць свае беларускамоўныя вершы. Это яшчэ раз паказвае пра тое, што мову, ну, як то кажуць так, взять і недзе адмяніць, ці яшчэ нешта, это просто немагчыма. Бо это жыццё народа, это гісторыя народа. А тое, што маладое пакаленне гэта падхоплівае, вось пазнака таго, што мова ўсё ж такі это вечная справа. Ну, конечно, загадам нічога так дабіцца вельмі цяжка, тым не менш. Калі гаварыць пра вот тое, што мы гаварылі пра моладзь, гэта, скажем так сказаць, ініцыятыва знізу. Гэта ўжо, так сказаць, да моладзі прыходзіць разуменне таго, што трэба і можна, і гэтым яны вызначаюцца, і гэтым яны вызначаюцца, так сказаць, у сваёй пазіцыі моўнай. А вось ваша цытата такая, якая выклікае таксама на далейшы роздум. Добра, калі б чыноўнікі на месцах ва ўрадзе пачалі больш актыўна выкарыстоўваць мову. Калі б на ёй вялося справаводства, пісаліся законы, бо ў людзей, у якой бы краіне гэта не было, ёсць звычка азірацца на ўладу. Гэта сапраўды так. Я думаю, што калі б нейкае было б такое пашырэнне моўнае і ва ўладных структурах, але у такім сэнсе, каб, разумееце, каб гэта не набывала разбуральнай сілы ў грамадстве. Але тое, што, як і в законе прапісана, што ўсё ж такі трэба умець карыстацца дзвюма мовамі, я, напрыклад, за гэта абедзвюма рукамі. Толькі, от вы правильно сказалі, загадам нічога не возьмеш, і прымусам нічога не возьмеш.
Я узгадываю тыя 90-е гады, калі і на чыгунцы в управленні чыгункі я працаваў, і кажу і в Савеце міністраў, акадэміі кіравання, тады вот яна была яшчэ пры Савеце міністраў. Уявіце сабе, вот, Навум Яковлевич, чалавек адпрацаваў 5 до 5 гадзін, і ў 5, там недзе 15, у 17-15, да, пачыналіся курсы беларускай мовы. Ён ужо стомлены, але калі прыходзіў, ён як быццам там адпачываў. А чым адпачываў? Таму што як быццам яго кінулі ў нейкае роднае, разумееце, вот вяртанне да вытокаў, этой крыніцу. Абагульняць не трэба, але большасць была такіх людзей. Я узгадваю аднаго начальніка ўправлення юрыдычнага аддзела, які рускі сам увогуле. А напрыканцы нашых заняткаў напісаў, у мяне нават захоўваюцца гэтыя вершы на беларускай мове. Это вось да таго, што не прымусам трэба. Конечно. А трэба вот якраз відаць такім нейкім душэўным пачуваннем, нейкім вот такім стаўленнем, з павагай да чалавека. Ну і шчыра казаць, яшчэ памяняліся ўжо сапраўды часы. Мы ўсё ж такі ўжо суверэнная і незалежная дзяржава. І правільна падкрэсліваецца неаднаразова, што вызначэннем гэтай дзяржаўнасці, гэтай суверэннасці ёсць мова. Ну, Віктор Іванович, калі у сем'ях дзеці размаўляюць разам з бацькамі па-беларуску. Так. І бацькі аддаюць так або інакш на свайго дзіцяці у беларускамоўны дзіцячы сад, у беларускамоўную школку. Але не тыя вінаваты бацькі, якія вот так у свой час мову не вывучылі, мову не карыстаюцца пастаянна. І дзеці, канешне, дома ў сям'і гэтую мову не чуюць. Як вот зацікавіць гэтых дзетак, каб яны ўсё-такі, скажам так сказаць, вот схіліліся да мовы, каб яны разумелі мову. Мне вот падаецца, што вельмі шмат, канешне, залежыць ад сям'і. Это безумоўна. А тых бацькоў, вот вы правильно сказалі, можа быць, яны не вывучалі беларускую мову. І як быццам нехта ў гэтым вінаваты. Увогуле перашкод, каб вывучыць беларускую мову, я лічу, у нас няма. Ты гэта можаш зрабіць. Зразумела, што залежыць яшчэ і ад выкладання, ад таго, хто настаўніца беларускай мовы, літаратуры, это я таксама перакананы. Але толькі школы ў гэтым плане, ці нейкіх яшчэ арганізацый мала. Усё пачынаецца з сям'і. Калі нават ты не гаворыш па-беларуску, не плюй у калодзе, з якога піць будзеш, таму што не давай дзіцяці нейкае такое ўжо, як быццам адпрэчанае стаўленне да мовы беларускай. То ж ты сапраўды, ты ж вырас на гэтай зямлі, хай ты не ведаеш нават мовы, але ідзеш ты па-беларускай тупаеш. І карыстаешся вадою, і паветрам, усё гэта ж беларускае. А ж твоя справа гэта як быццам аформіць. Ты гэта можаш аформіць у мове, ці гэта без мовы ты абыдзешся. Так вот, калі ты свайму дзіцяці будзеш гаварыць прыгожа, добра пра беларускую мову, пра звычаі, пра тыя традыцыі, якія ёсць у мове, я ўпэўнены... І разам з ім вучыцца. І вучыцца сапраўды. Я ўпэўнены, што гэтае дзіця пасля, нават калі, паўтараю, што ў рускамоўнай школе там навучаецца, але ў яго гэта застанецца. Усё залежыць ад твайго выбару. А выбар гэта ёсць. Як і для ўсіх, для вас такое таксама бліцапытанне. Што для вас значыць патрыятызм? Адчуванне сваёй радзімы, адчуванне сваёй айчыны, вот сапраўды патрыёс. Вот кажуць, ты павінен любіць сваю радзіму, ты павінен паважаць сваіх бацькоў. Чаму ты павінен? Калі бацькі і дзіця гэта арганічнае адзінства, то там і не трэба гаварыць пра павіннасць нейкую. Я вельмі хачу, каб для маладога пакалення вось гэтае арганічнае адзінства было ён і яго зямля, яго радзіма, яго Беларусь. І тады будзе сапраўды патрыятычнае адчуванне. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу, на ваш погляд? Уладзіміра Караткевіча трэба пачытаць.
Ми зараз якраз працюємо над виданням 25-томніка Владимира Караткевича. І колькі было схавана яшчэ того, пра што думаў, пра што марыў Владимир Семёнович Караткевич. А вы што зараз читаете? Ёсць такі часопіс «Медыялінгвістыка», у які я павінен напісаць рэцэнзію на маскоўскую калегу. Я, правда, не ведаю, хто яна, бо это так называемая шляпая рэцэнзія, але чытаю пра радыёдыскурс. Што для вас беларуская мова? Это жыццё, это той факт, які існуе, і я вельмі хачу, каб гэты факт быў вечным. Што ж, дзякуй, Віктор Іванович, я жадаю поспехаў вам. А нашим тэлегледачам я просто нагадаю яшчэ адзін раз, што сёння маім суразмоўцам быў беларускі мовазнаўца, журналіст, выкладчык, загадчык кафедры медыялінгвістыкі і рэдагавання факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, прафесор Віктор Іванович Івченкаў. Праз тыдзень мы з вами сустрэнемся зноў на тэлеканале «Беларусь-3» у гэткі ж час. Усяго найлепшага. До побачення. Thank you.